Раніца першай серады месяца для кіраўніка рэгіёна гэта магчымасць пачуць, што хвалюе людзей. Геаграфія званкоў на прамую тэлефонную лінію шырокая. Жыхарка аграгарада Мічурынская скардзіцца на дзіравы дах у доме. Стекла прихожая, была с люстры вода капала в зале. И случилось так, что стык, эта плита в ванной, прилегающая к залу, у нас была проблема в ванной, протекала ванна, а у соседей ниже этажом и прилегающие квартиры протекал зал, потому что, я так понимаю, что плиты... Дах у выніку выправілі, але даты ў актах абследавання не супалі. І страхавая кампанія паставіла выплаты на паўзу. Губернатар ставіць задачу выразна, ніякай папяровай цяганіны быць не павінна. Все надо сопоставить. Я назначу комиссию, потому что очень трудно сейчас судить, что там произошло. Обычно страховщики дотошно разбираются по этой части. Что-то надо видеть. Яшчэ адна тэма дыялогу – дарожны пульс рэгіёна. Жыхар вёскі Якімаўка Рэчыцкага раёна наракае. Велікагрузы разбілі шлях да дома так, што ад асфальту засталіся адны ўспаміны. Падобную карціну бачаць і жыхары Уваравічаў. Адказ кіраўніка рэгіёна дакладны: кожную яму на кантроль. Спецыялісты вывучаць стан пакрыцця, каб унесці праблемныя ўчасткі ў графік вялікага дарожнага рамонту. Пасля гэтага прыступілі да прыёму грамадзян. Как будет влиять строительство дамбы на нас, на состояние участков? У спрэчках аб вялікай вадзе важна расставіць кропкі над «і». Дамба – гэта перш за ўсё шчыт для населеных пунктаў, дзе людзі жывуць пастаянна. У закона і інжынераў логіка агульная. Дача – тэрыторыя сезонная. Садовае таварыства па дакументах не з'яўляецца жылым масівам, а значыць і патрабаванні да яго абароны зусім іншыя. Але галоўны аргумент спецыялістаў у самой глебе. Геалогію не падманеш. Будаўніцтва дамбы ў жылым сектары ніяк не адбіваецца на стане дачных участкаў. Тут усё завязана на меліярацыйным канале, які жыве по своих природных и техничных законах. За последние годы подтопление, как она сама подтвердила, данного участка не происходило. Ни в 24-м, ни в 25-м, ни в 26-м, хотя в 24-м году уровень реки Сош также высоко поднимался. Последнее подтопление, которое, по ее словам, было в 23-м году, будем следить за данной ситуацией, в случае возникновения принимать меры. Наступны пункт на карце зваротаў – Чачэрскі раён, пасёлак Кавалёў-Рог. Жыхароў тут менш за 30, летам крыху больш. Пасёлак кампактны, але пытанне наспела маштабнае. Няма цэнтральнага вадаправода. Больш за палову вяскоўцаў праблему ўжо вырашылі самі, зрабілі асабістыя свідравіны. У такой сітуацыі цягнуць кіламетры труб за дзяржрахунак проста нерэнтабельна. Губернатар прапанаваў некалькі альтэрнатыўных варыянтаў. Або людзі ствараюць кааператывы і будуюць цэнтральную сетку разам з дзяржавай 50 на 50, або асабістая свідравіна для кожнага жадаючага, але з тэхнічнай дапамогай і растэрміноўкай на 3 гады. Тацяна Піменёнкава, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».